започаткували ініціативу католики Вінцент і Раїса Жук-Гришкевичі. Вінцент Жук-Гришкевич, доктор Вінцент, узначальвав Раду БНР з 1970 по 82 год. Нават цілая книга про той період написана. Приїхали сюди на відкриття католики Рима, католики, греко-католики, православні, білоруси з усього світу. Промовляла тут уніятка Івонка Сурвіла. Освячав криж апостольський візитор для білорусів, голова уніятської церкви білоруської, отець Олександр Нацан. На здимку ви бачили вчора, він стоїть, а Раїса Жук-Гришкевич піднімає стяг. Другая зустріча, 30-я, юбилейная, у 2012 году. Собрався тут Колор, Північної Америки і частка з Європи так само була. Промовляли католики Зенон Позняк, уніятка, греко-католик Івонка Сурвіла, православные Петр Мурзенок, тогочасний старшиня канадського сектору Ради БНР, письменниця Ольга Іпатова, яка узначальвала Союз білоруських письменників після Некляєва. Це була пригожость тут. Так ось, Зенон Позняк сказав такі слова: «Гэты крыж єднає всіх нас, білорусів, незалежно від конфесій християнських». Побачимо, він має риси православного крижа. Але два малих крижі, верхні, католицькі, знизу православні, майстровані, і вони одразу і не кидаються. Ми, толерантні білоруси, ніколи не резали, як у Франції, один одного. Варфоломеївські ночі ми не устроювали, ми завсёды ставилися один до одного з повагою. І коли у католиків свята, православний не працював. І наадварот, і католики бралися з православними, і ми ведаем мястэчкі, асабліва у заходняй Беларусі. Касцёл, а насупраць царква, і все былі разам. І ніхто ні на кого не касіўся за тое, што не так жагнаецца, 3 пальцамі ці 2. Усё было талерантна і добра. Гэты крыж на мемарыяльнай досцы, там написано: «Усталяваны у гонар тысячагоддзя хрысціянства у Беларусі». У 988 годзе Полацак стаўся хрышчаным. Праз 1000 год беларусы свету на гэтай канадыйскай святой зямлі вырашылі у гонар гэтае падзеі паставіць знак. І я уже звяртаючыся, працягваючы деталя, ён спецыяльна драўляны. Калі наступнае пакаленне беларусаў прыйдзе і ўбачыць, што згніўшы крыж не ўзноўлены, гэта мы пачынаем сканаць тут. Праз 25 год, напэвна, мы усталюем абноўлены крыж. Вашу увагу хочу звярнуць да другога крыжа, як мы кажам, это место беларускіх крыжоў. Усталяваны ў 1994 годзе, калі пачаліся першыя архівы адчыняцца, людзі ўбачылі жахі ахвяраў камуністычнага тэрору. Дарэчы, першы знак на канадыйскай зямлі, які усталяваны наўпрост у памяць загінуўшых ад камуністычнага тэрору. Потым у нейкіх варыяцыях украінцы, палякі ўстаноўлівалі. Зараз у Отаве фактычна збудаваны вялікі мемарыял у памяць ахвяраў камуністычнага тэрору, памяць ахвяраў камунізму. Яго ўжо збудаванне скончылі 5 год таму. Канадыйскія падпольныя камунякі не даюць яго адчыніць. Іншым часам на гэтым чахле, які ганаровую дошку пакрывае, з'яўляецца надпіс: «Камунізм пераможа, і серп, і молат». І золотою ёсць такое. Той мемарыял за пачаткамі падпісалі мемарандум Стівен Харпер ад Канады, прэм'ер-міністр, Лех Валенса, тагачасны прэзідэнт Польшчы, і шэраг іншых палітычных фігураў, якія ведаюць, што такое жах камунізму, як ідэалогіі і жах камуністычнага тэрору.
Рада БНР была запачаткаваннем ініцыятывы дзеля таго, каб мы спрычыніліся да збору сродкаў на той мемарыял. І нас падтрымалі і Беларуская аўтакефальная праваслаўная царква, і згуртаванне беларусаў Канады. 3 арганізацыі, 3 структуры, якія дзейнічаюць, пра якія ўчора быў расповед, сталіся афіцыйнымі фундатарамі таго мемарыялу. Усяго сабрана у Канадзе 2 мільёны грамадскіх грошаў, і ўрад дадаў 2 мільёны сваіх. Рыхтуймася паехаць у Отаву на урачыстае адкрыццё, якое павінна адбыцца, вырашаюць дату. Там нейкія арыентцыйныя непаразуменні. Яшчэ раз пра ахвяры. Нам увесь час сказалі, падчас вайны загінула, спачатку быў 1 мільён, там 40 год таму, потом 2 мільёны, потом 2,2 мільёны, і пачынаюць кожны 4-й беларус, потым кожны 3-й, калі Зюганаў прыехаў да Менску, камуніст гэты, і увесь час навязваюць. Бачыце, колькі немцы вас пабілі? Дзеля чаго? Хто займаецца падлікам насельніцтва, раскладвае ўзрост, падзенне ўверх, ён жа бачыць, у якія гады былі хібы. Простыя людзі, мы гэтага не заўважаем, бо мы не акадэмікі, і хадзіць у гэтых архівах немагчыма. Але тое, што згінула шмат людзей, гэта дакладна. Оказалася, што тыя